Сёння раскажу, навошта я апытваю беларусаў наконт таго, каго яны лічаць найважнейшым чалавекам у сваім уласным жыцці. Сёння 20 лютага 26 года мяне завуць Мікалай Шуркаеў, я займаюся пошукам каранёвай прычыны дыктатуры ў Беларусі. На дадзены момант найлепшая гіпотэза, якую я маю, такая. Каранёвая прычына дыктатуры ў Беларусі ў тым, што пераважная большасць беларусаў не лічаць сябе найважнейшымі людзьмі ў сваім уласным жыцці. У маёй працы ёсць тры асноўныя накірункі. Першы – гэта тэарэтычнае абгрунтаванне і тэарэтычная праверка гіпотэзы. Другі – практычная праверка праўдападобнасці гэтай гіпотэзы. І трэці – пошук негатыўных наступстваў ад таго, калі беларусы пачнуць, пераважная большасць беларусаў пачнуць лічыць сябе найважнейшымі людзьмі ў сваім жыцці. Дык вось, апытанне мне патрэбна для таго, каб праверыць практычна, ці праўдападобная гэта гіпотэза. Бо калі апытанне пакажа, што пераважная большасць, 90% беларусаў лічаць сябе найважнейшымі людзьмі ў сваім жыцці, то тады з маёй асноўнай гіпотэзай нешта не так. Яно не адпавядае рэальнасці. Вось, для гэтага я раблю апытанне. Ну, і карыстаючыся момантам, калі некаму цікава тэма, або нехта жадае падтрымаць гэтую працу, то гэта можна зрабіць розным чынам. Можна прыняць удзел у open-source праекце. Я публікую гэтыя свае схему прычынна-выніковых сувязей, свае разважанні, публікую на GitHub. І можа нехта не жадае інвеставаць свой час, але лічыць, што гэта карысная справа і жадае падтрымаць гэта фінансава. Хто ведае? Можа, ёсць такія людзі. Ну і можна проста дапамагчы сабраць больш статыстыкі по гэтаму апытанню. То бок, калі вы папросіце сваіх знаёмых, я думаю, што вельмі цікава было б атрымаць адказы тых, хто не вельмі часта карыстаецца тэлеграмам, але карыстаецца. Но калі вы дапаможаце сабраць больш статыстыкі, то гэта таксама дапаможа. Дзякуй за ўвагу. Прыемнага дня.